Прадметам дыскусіі, яка цягнецца ўжо не адзін год, стаў гэты дом на вуглу вуліц Міцкевіча і Кірава, а дакладней пляцоўка, на якой ён знаходзіцца. Забудоўшчык плануе знесці нежылы дом, а на яго месцы пабудаваць шматпавярхоўку. Жыхары домоў насупраць з існуючым праектам не згодны. Мы не против того, что должна застраиваться городская земля. Никто не против, но не ухудшая наши условия жизни. Вы понимаете, дому 50 лет, выросли дети, растут внуки. Ну, постройте нам пятиэтажный дом. И на этом все. Будет меньше машин, будет больше свободы. Першапачатковы праект прадугледжваў пабудову 10павярховага жылога дома, але гэты варыянт не задаволіў жыхароў суседніх домоў. Яго отправили на допрацоўку. И вось презентация нового. После того, когда было общественное обсуждение, были получены замечания и был диалог с жильцами близлежащих домов, здание объехало в плане, стало меньше, стало 7-этажным, 6 жилых, 1 общественный. И, соответственно, по передаточной схеме была обеспечена инсоляция всей парковки под пятном застройки. Пытанне парковак і этажнасці будучага будынка больш за ўсё хвалююць мясцовых жыхароў. Праектыроўшчыкі і забудоўшчыкі абяцаюць, праблем не ўзнікне. Наадварот, будзе добраўпарадкаваная тэрыторыя і з'явіцца дзіцячая пляцоўка. А паркінг, дарэчы, упершыню ў Брэсце прадугледжаны падземны. Пры гэтым колькасць месцаў для аўто адпавядае колькасці кватэр. Гэта будзе вопыт карысны для будучых забудоўшчыкаў, звярнула ўвагу кіраўніцтва горада. Намеснік старшыні гарвыканкама Мікалай Якубоўскі адзначыў, баланс паміж інтарэсамі двух боков, инвесторов и жихаров, задача вырашальная. На сегодняшней нашей встрече, я так думаю, что мы подвели все-таки окончательный итог, окончательную точку здесь поставили. То есть мы людям пошли, я считаю, на очень хорошие уступки. Мы приняли и их сторону, но и сторону и застройщиков тоже, чтобы не отпугнуть того инвестора, который когда-то что-то будет в городе Бресте покупать. Я считаю, что людей на 99% услышали и мы, и услышали застройщики, и все то, что они глобально опросили, оно реализуется в этом объекте. Згодна з генеральным планом Брэста, межы горада не будуць пашырацца, а таму забудова будзе ушчыльняцца. Але пры гэтым усе бакі адкрыты для дыалогу, каб разам зрабіць горад больш прыгожым і утульным. Еўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.